Хей, вітаю вас, паважанае спадарства, госці майго каналу, разам з вами Варвайская Астра, і я сёння працягваю далей праходзіць гульню GTA San Andreas на нашай разам з вами мове. Вось, і зараз я буду далей ісці па галоўнаму сюжэту гульні разам з нашым цёмнаскулым, так сказаць, сябрам Сиджем. Давайте зайдем. Так, речи и автоматы Калашникова. Значится, накіроўваюся з паравозам у дом Эммета. Значится, едем у дом Эммета для того, каб навучыцца страляць са зброі. Мотель. Вось он у нас будет дзесьці тут, да. Ну, я, як заўсёды, майстар кіраваць машинай. Вось я, наш хлопчык, пайдзем. Оу, які. Хто мяне страляў? Вам чаго, дзецюшкі? Хей, тата, супакойся. Брайан, ты не, может быть, ты не ўжо памят? Нет, Эммет, я гэта кажу. На жаль, што з Бэверли так здарылася. Таму мы сюды прыйшлі, мы хочам разабрацца з тым, хто гэта зрабіў. Ну тады вы па адрасе. Выбірайце, што вам падабаецца. Оу, чал, адкуль у цябе столькі, мабыць, зброі? Памры, маленькі балас. Так, націсніце правую клавішу мыши для того, каб прыцэліцца, і левую клавішу для того, каб выстраліць. Да нет проблем. Все. Блин, ты лепшы сярод хужэйшых з трэцяга разу. Так, у рэжыме захопу мэты вы можете пераключыцца на наступную мэту з дапамогаю колы ўверх ці колы ўніз. Захоп мэты магчымы толькі з выкарыстоўваннем джойстыку. Так, трэба націскаць С і вось. Вось і вось. Гэта было даволі проста. Выкарыстоўвай ручное наводжанне і стралі ў бак аўтамабіля. Да,
Братуня, да ты реально молодчинка. Але запомни мои слова, чувак. Сила внутри себя. Давай пойдем отсюда. Яшчэ ўбачымся, Эмет. Толькі скажыся, хлопчуку. Калі што, зброю бралі не ў мяне. І запомніце, дзе Эмет, там зброя. У мяне ўвесь тавар, што патрэбна. Значыцца, адвозім яго да хаты. Як Бог. Так, значыцца, давайте поедем туды и забираем наше адзенне. Купим наше адзенне, да? М. На мой погляд, гэта проста ідэальна. Проста ідэальна. І вам вялікі дзякуй. Ну вось, мы выканалі місію. Вялікі дзякуй вам за прагляд. Да пабачэння.